Вітаю, гэта Тимофей і 76-й выпуск подкаста праз космас з аглядам навін. У гэтым выпуску пра адну з самых цікавых экзапланет, пра прычыну крушэння верталёта Ingenuity на Марсе і пра экіпаж старлайнера, які зноў затрымаецца на МКС. З моманту адкрыцця першай экзапланеты ў 1992 годзе былі знойдзены яшчэ тысячы экзапланет. У 40 светлавых гадах ад нас была выяўлена адна такая сістэма экзапланет, якая круціцца вакол зоркі, вядомай як TRAPPIST-1. Даследаванні з выкарыстаннем касмічнага тэлескопа Джеймса Веба паказалі, што адна з планет, TRAPPIST-1b, мае кару, якая, відаць, мяняецца. Геалагічная актыўнасць і выветрыванне з'яўляюцца верагоднымі прычынамі гэтага. І на самой справе гэта паказвае на тое, што ў экзапланеты таксама ёсць і атмасфера. Што яшчэ за экзапланеты? Экзапланеты – гэта планеты, якія верцяцца вакол іншых зорак. Яны ва ўсіх адносінах адрозніваюцца па памеры, складу і адлегласці ад сваёй зоркі. Іх пошук даволі складаная задача. Існуе шэраг розных падыходаў да гэтага. З моманту першага адкрыцця было выяўлена больш за 5000 экзапланет. І зараз, вядома, ідзе паляванне за планетамі, якія маглі б падтрымліваць жыццё. Верагодныя кандыдаты будуць круціцца вакол сваёй зоркі ў вобласці, вядомай як заселеная зона, дзе тэмпература якраз падыходзіць для развіцця свету, які можа падтрымліваць жыццё. У сістэме TRAPPIST-1 ёсць 3 экзапланеты, якія круцяцца вакол зоркі ў межах заселенай зоны. Гэта TRAPPIST-1e, F і G. Зорка з'яўляецца халоднай карлікавай зоркай у сузор'і Вадалея. Адкрыцці былі зроблены з выкарыстаннем дадзеных касмічнага тэлескопа NASA Кеплер і касмічнага тэлескопа Спіцер. Але група даследчыкаў вывучала экзапланету TRAPPIST-1b, якая не знаходзіцца ў межах заселенай зоны. Яны выкарыстоўвалі цеплавізар сярэдняй інфрачырвонай вобласці спектру касмічнага тэлескопа Джеймса Веба для вымярэння цеплавога выпраменьвання экзапланеты. А вось папярэднія даследаванні прыйшлі да высновы, што TRAPPIST-1b была цёмнай камяністай планетай без атмасферы. Новае даследаванне перавярнула гэтыя папярэднія даследаванні зноў на галаву. Вымярэнні, праведзеныя камандай, выявілі яшчэ сёе-тое. Яны выявілі свет з паверхні, якая складаецца з практычна незменнага матэрыялу. Звычайна паверхня планеты без атмасферы падвергаецца ўздзеянню радыяцыі і ўсеяна ударамі метэарытаў. Даследаванне паказала, што павярховы матэрыял мае ўзрост каля 1000 гадоў, што нашмат маладзей самой планеты, ўзрост якой, як мяркуецца, складае некалькі мільярдаў гадоў. Каманда навукоўцаў лічыць, што гэта можа паказваць на вулканічную актыўнасць або тэктоніку пліт. Паколькі планета мае дастатковы памер, каб усё яшчэ утрымліваць унутранае цяпло ад свайго фарміравання. Таксама магчыма, што назіранні паказваюць на тоўстую атмасферу, багатую вуглекіслым газам. На шчасце, планета праходзіць прама перад зоркай, так што спектраскапічныя назіранні і аналіз зацямнення зорнага святла, калі планета праходзіць перад ёй, могуць даць адказы на профіль атмасферы. У цяперашні час праводзяцца далейшыя даследаванні, каб вывучыць гэта і правесці дадатковыя назіранні, якія дазволяць зрабіць высновы аб прыродзе атмасферы вакол экзапланеты TRAPPIST-1b. Верталёт NASA Ingenuity адправіў свае апошнія сігналы на зямлю ў пачатку года. Інжынеры вывучалі іх і пачалі збіраць разам карціну падзей, якая правяла да яго апошняга палёту. Яны прыйшлі да высновы, што дадзеныя, прадстаўленыя навігацыйнай сістэмай, былі недакладнымі, што запусціла ланцужок падзей, якія прывялі да яго канчатковай гібелі. Адной з самых значных праблем, відаць, з'яўляецца тое, што рэльеф быў роўным, што прывяло да адсутнасці арыенціраў падчас палёту нумар 72. Марс – 4-я планета ад Сонца і добра вядомая сваімі адметнымі чырвонымі колерамі. Яе паверхня пакрыта аксідам жалеза, які вядомы пад больш распаўсюджанай назвай іржа. Планета крыху больш за палову памера Зямлі і мае некаторыя захапляльныя геалагічныя асаблівасці, такія як гара Алімп, найбуйнейшы вулкан у сонечнай сістэме. Даліна Марынера – гэта сістэма каньёнаў, якая распрасціраецца на 1000 кіламетраў.
Атмасфера планеты ў асноўным складаецца з вуглякіслага газу і ў нас час не здольная падтрымліваць жыццё. Але нельга сказаць, што так было заўсёды, і такія місіі, як Марс 2020, дапамагаюць разгадаць таямніцы чырвонай планеты. Марсаход Perseverance і верталёт Ingenuity былі часткай місіі Марс 2020 і даследавалі чырвоную планету з моманту іх запуску ў 2020 годзе на ракете Atlas 5. Ingenuity стаў першым рабатызаваным вінтакрылым апаратам, які здзейсніў палёт у марсіянскай атмасферы з рухавіком. Першы палёт адбыўся 19 красавіка 2021 года. Беспілотнік вагой 1,8 кілаграмаў узляцеў з дапамогай двух лопасцяў, якія верцяцца ў супрацьлеглых напрамках. Рэйс 72 быў запланаваны на 18 студзеня 2024 года. І ў ім не было нічога асаблівага. План складаўся ў кароткім вертыкальным скачку для праверкі сістэм палёту і фатаграфавання мясцовасці. Дадзеныя палёту паказалі, што ён дасягнуў вышыні 12 метраў, зрабіў здымкі і вярнуўся на паверхню праз 32 секунды. Але, на жаль, сувязь была страчаная. Пасля таго, як сувязь была адноўлена, было выяўлена, што Ingenuity атрымаў пашкоджанні ротараў. Цяпер, амаль праз год пасля інцыдэнту, група інжынераў з лабараторыі рэактыўнага руха НАСА аналізуе дадзеныя. Іх высновы будуць апублікаваны на працягу наступных некалькіх тыдняў. Аднак інжынеры сцвярджаюць, што завяршыць расследаванне аварыі было больш складана, чым чакалася, паколькі адлегласць зямлі складае каля 160 мільёнаў кіламетраў. Неіспраўнасці крыюцца ў навігацыйнай сістэме, якая была распрацавана для візуальнага адсочвання асаблівасцяў паверхні з дапамогай камеры. Сістэма працавала падчас ранніх палётаў над больш тэкстураванай мясцовасцю. Але калі Ingenuity прыляцеў над кратарам Джезераў, яна пачала працаваць над безаблічнымі песчанымі хвалямі. Навігацыйная сістэма была распрацавана для ацэнкі хуткасці верталёта і ў асноўным для таго, каб ён мог прызямліцца. Дадзеныя, атрыманыя з рэйса 72, паказалі, што навігацыйная сістэма не магла знайсці аб'екты для адсочвання. Здымкі паказалі, што адсутнасць аб'ектаў на паверхні прывяло да больш жорсткага, чым звычайна прызямлення, што ў сваю чаргу прывяло да тангажу і нахілу верталёта. Раптоўнае змяненне становішча павялічыла нагрузку на ротары звыш іх праектных межаў і ў выніку прывяло да пашкоджання апарата. Нягледзячы на тое, што Ingenuity больш не зможа лётаць, ён усё яшчэ можа збіраць дадзеныя аб надвор'і і авіёніцы марсахода Perseverance. Ён дапаможа больш даведацца пра надвор'е ў яго наваколлі, але, магчыма, яго найвялікшай спадчынай з'яўляецца гадзіны палёту на іншапланетным свеце. Суніта Вільямс і Буч Вілмар, якія ў чэрвені 2024 года прыбылі на МКС на борце Старлайнера, да гэтага часу знаходзяцца на станцыі. І стала вядома, што іх вяртанне на зямлю зноў адклалі, каб лепш падрыхтаваць да старту капсулу Драган. Місія, якая павінна была доўжыцца ўсяго 8 дзён, можа расцягнуцца на больш чым 9 месяцаў. Суніта і Буч прыбылі на станцыю разам з касмічным караблём Старлайнер у якасці чальцоў экіпажа падчас яго першага палёту. Аднак выпрабаванне аказалася не вельмі ўдалым, і капсулу з меркаванняў бяспекі прыйшлося адправіць на зямлю без іх. А вяртанне экіпажа на зямлю было запланавана ў рамках місіі Кру-9 у лютым 2025 года. Аднак зараз стала вядома, што вяртанне гэтай місіі адкладаецца мінімум да канца сакавіка. Ну і звязана гэта з тым, каб даць больш часу наземным камандам на падрыхтоўку. І гэта ўсе навіны, пра якія я хацеў распавесці ў выпуску. Калі у вас ёсць час на прагляд начнога неба ў гэты калядны перыяд, то вы можаце ўбачыць Венеру адразу пасля захода сонца і палюбавацца Юпітэрам. А крыху бліжэй да ночы вашай увагі будзе чакаць Марс. Гэты выпуск атрымаўся невялікім, і ўсё гэта таму, што на наступным тыдні вас чакае апошні выпуск сёлета, у якім я коротка раскажу пра вынікі гэтага касмічнага года. Як заўсёды, словы падзякі маім патронам. Нагадаю, што мае патроны атрымліваюць выпускі падкаста раней за астатніх. Калі хочаце далучыцца, то рады буду бачыць вас на борце нашага касмічнага карабля.
Дзякуй, ужо зусім хутка пачуемся.